Прывітанне! З вами ладны пераклад на добрым канале. Працягваем разам пазбаўляцца рускіх калькаў, якія заселі ў нашых галовах. І сёння мы будзем марыць, мроіць і аддавацца летуценню. Вы задумваліся, што слова «мара», якое ўсе так любяць, і слова «марны», «дарэмны», «нікчэмны» маюць адзін і той жа корань. Цікава, чаму? А ці не звязана гэта з іменем паганскай багіні Мары? Мы зараз высветлім. Мара, паганская багіня нараджэння, урадлівасці і смерці, адказвала за баланс між светам жывых і памерлых. Вясной выглядала як дзіця, улетку як дзяўчына, увосень жанчына, зімой грозная старая. Галоўны атрыбут Мары – серп, якім яна зразала жыцці. Вось так вот дрыжыкі працінаюць, але не бойцеся, што было тое з ракой сплыло. Зараз Мара – гэта зусім іншае. Узяць хаця бы Мару Петрыкоўскую, гэта такая міфалагічная істота, якая выглядае як калода, тоўстая калода, на кароткіх барсучыных лапах. Гэта была уверцюра, а цяпер галоўная тэма. Акрамя слова «мара» ў беларускай ёсць яшчэ слова «мроя», што значыць «грёза» па-руску, і «летуценне». Вось гэтае слова адпаведніка рускай не мае, але ўсе беларусы ведаюць, што гэта значыць нешта несур'ёзнае, але вельмі прыемнае. А цяпер выпрабаванне для Гугла. Ці зможа ён адчуць усе асаблівасці нашай мовы? Вось мы зараз яму дадзім выраз перакласці «летуценная мара». І што ён нам выдае? Мечты збываюцца. Ну якое? Ну хіба гэта правільна? Ну скажыце, гэта правільны пераклад? Ну нават блізка не. Двойка табе, Google, двойка. А калі яму так вось задаць летуценная мроя, давайте яшчэ. Мроя, летуценная мроя. Мечтательная мечта. Не, ну вы такое чулі? Я нават не хачу каментаваць тебе, Google, каб не пакрыўдзіць. Але ж працягнем чарга ўстойлівых выразаў. Ну, усе ведаюць, што па-руску марыць, кажуць вітаць в аблаках. А як па-беларуску сказаць? Ну, вось некалькі варыянтаў. У надхмар'і лунаць. Гэта вось дакладны такі пераклад. Прыгожа. Наступны. Пра нябесныя ясноты марыць. Таксама прыгожа. А вось яшчэ. Пра нябесныя мігдалы марыць. Вы ведаеце, што такое мігдалы? Вось я на свой сорам таксама нядаўна зусім пра гэта даведалася, дзякуючы, між іншым, Гуглу, пра які мы толькі што гаварылі дрэнныя рэчы. Ну, спадзяюся, ён не чуе. Вось. І мігдал, аказваецца, гэта старажытная назва слова «міндаль». І фраза «усё б табе пра нябесныя мігдалы думаць» вельмі дарэчна перадае стан летуценніка, які марыць аб нечым недасяжным, неверагодным. Вось такая у нас дэтэктыўная моўная гісторыя атрымалася. Пішыце каментары пад гэтым відэо, усе вашы варыянты на тэму мары, мроі ці летуцення. А з вами была ваша Воля на добрым канале ў ладным перакладзе.